П'ем гарячую гарбату з мёдам майскім у прыкуску, і мяне бабуля вучыць гаварыць па-беларуску. Васількі ў світальным жыце, вербы ніцыя над сожам, у бары цяністым свіцясь, па-над днём нам каложа. Тик-так, тик-так, ходзікі, мне 4 годзікі, чубы льняны светларусы, тата з мамай беларусы. Я дзяўчынка беларуска з васільковымі вачыма, хоць малая, але знаю, Беларусь моя радзіма. За бабуляй паўтараю, што ні слова, быццам песня. Старадаўні навагрудак, налібокі палесе, словы родныя люблю я, вершаў ведаю багата. Гукі мовы беларускай пахнуць